Усім прывітанне, на сувязі зноў Белгеймінг. Не сакрэт, што гэты год абяцае нам адразу некалькі крутых праектаў ад беларускіх студый. І сярод іх я бы хацеў вызначыць студыю, якая сапраўды выклікала ў мяне шчырую цікавасць яшчэ на стадыі першых тызераў і распавяданняў распрацоўшчыкаў. Як вы памятаеце, я вельмі люблю sci-fi і паджанр кіберпанк. І, канешне ж, размова зараз пойдзе аб гульні пад назвай Replaced. На жаль, акрамя дэмаверсій і трэйлераў у нас зараз нічога няма. Таму я з задавальненнем падзялюся сваімі ўражаннямі ад таго, які патэнцыйны дыямент для нас рыхтуюць сад Cat Studios. Прычым цікавасць выклікае не толькі гульня, але і сам працэс распрацоўкі. Гейм-дырэктар гульні Юрый Жданович згадваў, што праект знаходзіцца ў распрацоўцы з сярэдзіны 2018 года. На той момант яна задумалася як проста кінематаграфічны платформер. Аднак пасля каманда распрацоўшчыкаў прыйшла да ўсведамлення таго, што проста не змогуць дазволіць сабе стварыць цэлую гульню без якога-небудзь істотнага гульнявога працэса. А папулярнасць пасля паказу анансуючага трэйлера на прэзентацыі Xbox падчас E3 адначасова як узрадавала, так і напалохала студыю. Таму гульню было вырашана ўбудаваць баявую сістэму, не толькі добра стылізаваную і кінематаграфічна пастаўленую, але плаўную кіраванне. Дарэчы, яшчэ адной крыніцай натхнення ў візуальным плане быў праект The Last Night, прадстаўлены ў 2017 годзе на канферэнцыі ўсё той жа Microsoft у межах E3. На той момант студыя ўжо эксперыментавала з розным візуальным афармленнем, але ім хацелася нечага большага. Трэйлер The Last Night сапраўды паказваў распрацоўшчыкам іншы незвычайны стыль мастацкага напрамку. Пры гэтым гульня застаецца са сваім унікальным бачаннем кіберпанка, які ў большасці сваёй заснаваны на рэтра, у адрозненні ад мноства іншых нядаўных праектаў, якія бяруць за аснову суперфутурыстычны выгляд кіберпанку. І тут добры момант, каб праціснуць свае кіберлайкі і падпісацца на гэты канал, калі вы лічыце, што падобнага кантэнту на беларускай мове павінна быць больш. Усім вялікі дзякуй за вашу падтрымку, каментары і рэпосты. І асобная падзяка тым, хто падтрымлівае канал кубачкам кавы па спасылцы ў апісанні. На гэты раз я пакіну там яшчэ і спасылку на гульню, дзе можна і пагуляць у дэмаверсію. І дэмка сапраўды пацвярджае ўсе заяўленыя раней планы датычна стылю і наратыву. Візуальнае выкананне праекту імгненна прыковвае погляд сваёй парадаксальнасцю. Гэта складаны 2,5D гібрид, дзе класічны дэталёва прамаляваны піксель-арт суседнічае з перадавымі тэхналогіямі асвятлення і аб'емнымі эфектамі. Натхняючыся эстэтыкай рабакопа і рэтра-футурызма канца мінулага стагоддзя, аўтары стварылі Фенікс Сіці. Горад, які выглядае і адчуваецца жывым. Тут сучасныя шэйдары і дынамічныя цені ператвараюць плоскія спрайты ў глыбокія шматслаёвыя дэкарацыі, прымушаючы забыцца, што перад намі інды-гульня, а не дарагі галівудскі нуар. Каляровая гама тут злёгку прыглушаная, што робіць свет больш нуарна-змрочным. На тое ж самае працуе і кантраст паміж глыбокімі ценямі і асляпляным святлом ці неонам з трэйлера, які не асвятляе шлях, а толькі падкрэслівае безнадзейнасць. На мой погляд, адным з асноўных аб'ектаў натхнення быў надзвычайна круты беглы па лязе. Як і ў фільме 1982 года, будучыня тут напоўнена старой тэхнікай. У свеце Replaced гэта аналагавыя маніторы, адпаведныя інтэрфейсы і эстэтыка 80-х, якая не выглядае стрыльнай. Для азнаямлення нам падалі адзін узровень з гульні. Судзячы па ўсім, гэта адбываецца крыху пазней з самага пачатку гісторыі. Пачынаецца гэты фрагмент з таго, што мы апыняемся ў разбураным амерыканскім прыгарадзе. Для разумення сітуацыі важна разумець сеттынг. Верагодна, з моманту катастрофы мінула 20 год. У запісках, даступных са старту і знойдзеных у ходзе праходжання ўзроўню можна даведацца наступнае. Да катастрофы 1945 года ў краіне было нешта накшталт ваеннай аўтакратыі, дзе насельніцтва не магло ўплываць на ўладу ў пытаннях бяспекі. У такіх вось умовах было праведзена выпрабаванне ядзернага ўзбраення. Нешта пайшло не па плане, і ў выніку некаторая частка краіны апынулася разбуранай. Тым не менш, грамадства змагло адрадзіцца, і ў такіх абставінах узнікла ініцыятыва пад назвай Фенікс. Першапачаткова гэта была валанцёрская медыцынская арганізацыя, якая аказвала дапамогу пацярпелым. Але калі асноўная праблема была ліквідаваная, ацалелыя тэрыторыі абгароджаныя, грамадства зноў структуравалася. Ініцыятыва Фенікс перарасла ў карпорацыю з усімі вынікаючымі. Гэта забяспечыла тэхналагічны скачок і хуткае развіццё медыцыны. Людзей аўгментуюць, ужыўляюць чыпы са штучным інтэлектам
інтэлектам і гэтак далей. У прынцыпе, усё як і ў любой паважаючай сябе гісторыі ў кіберпанк-сеттынгу. Наш галоўны герой Уоррен, зыходзячы з дыялогаў, працаваў у адной з лабараторый. Ён працаваў над распрацоўкай таго самага штучнага інтэлекту. У нейкі момант нешта здарылася. AI з імем Рыч узяў кантроль над целам Уоррена. Верагодна, адсюль бярэцца назва гульні Replaced, то бок заменены. Гэта можна уявіць, як калі б вы маглі бачыць ад першай перспектывы тое, што робіць нябачны пілот вашага цела, з якім вы можаце толькі пагутарыць у галаве. Атраду Фенікса такі гібрид не спадабаўся, і галоўны герой пасля ўцёкаў апынуўся за сцяной горада. Аб успрыманні грамадствам такіх наваротаў пакуль невядома, але у Фенікс ёсць падраздзяленне, якое адказвае за кантроль і ліквідацыю дэфектных. Па сутнасці, гэта кавалачак лора, гэта адзінае, пра што апавядае гэты ўзровень у дэмцы. Адначасова нас знаёміць з фракцыяй тэрмітаў. Гэта нешта накшталт рэйдераў, варожых да ўсяго, што аказваецца бліжэй да эпіцэнтра выбуху за сцяной. Акрамя іх, верагодна, існуе і фракцыя ацалелых дэфектных, прадстаўніка якіх мы сустракаем у канцы ўзроўню. Тут можна адзначыць яшчэ адну дэталь. Гэта дыялогі з выбарам рэплікі, як у якім-небудзь Fallout 4. Так можна атрымаць роўна столькі тлумачэнняў да свету гульні, колькі хочаш. Наконт нелінейнасці пакуль невядома. Вельмі цікава, што большасць прадметаў, з якімі мы ўзаемадзейнічаем, маюць апісанне. Так, напрыклад, становіцца зразумела, што Уоррен знайшоў свой пісталет у забітага копа. Зброя тут мае біязамкі, але менавіта ў гэтым пісталеце замок быў верагодна зломаны. Гэта невялікая дэталь, але менавіта такія дэталі і робяць свет гульні і з самога персанажа глыбейшымі. І так, знойдзеныя запіскі, артефакты тыпу плакатаў ці прадметаў трапляюць у наш КПК, які выконвае функцыі ўнутры гульнявой энцыклапедыі. Анімацыі пераходу ад агульнай сцэны проста ў рукі персанажа выглядае вельмі эфектна, а сам КПК таксама поўнасцю аніміраваны. Націсненне кнопак і гукі на месцы. Шкада, што меню з музыкай пустое. Было б цікава даведацца, што за саундтрэк быў падабраны да гульні. Сам узровень дзеліцца на сегменты. Апроч такіх павольных момантаў з эксплорынгам і загадкамі, ёсць перашкода для паркура. Дарэчы, паркур, як і ўсё астатняе, анімаваны цудоўна. Гэта можна параўнаць з апошнімі кананічнымі часткамі Прынца Персіі ці 2D-трылогіі Хронікаў Асасінаў. Карацей, маё шанаванне. Яшчэ, прынамсі, у дэма-ўзроўні ёсць зрэжысіраваны момант у стылі пагоні Uncharted, калі за персанажам гоніцца ваганетка са снайперам і вось гэтым чырвоным пражэктарам. Па адчуваннях гэта вельмі экшанава і дынамічна для 2D-гульні. Так, стэлс тут таксама ёсць. Сказаць шмат пра стэлс пакуль нельга. Тут гэта былі хованкі ад гэтага самага пражэктара. Працуе даволі аркадна і інтуітыўна. Я прайшоў гэта з першай спробы. Якіх-небудзь праблем з гэтым не было, што ўжо добра для стэлса ў гульні. Ну і самае смачнае, гэта баявыя сутычкі з супернікамі. І давайце я вам спачатку проста пакажу нарэзку з гэтымі баямі. Проста пагадзіцеся, прызнайце гэта, вось аб'ектыўна, без кампрамісаў. Гэта неверагодна крута. Дзякуючы зваротнай аддачы на геймпадзе, гэта адчуваецца як той самы струмень, дзе кожны удар выглядае як нешта сапраўды цяжкое і шкоднае для суперніка, а не проста якая-небудзь лічба пашкоджанняў. Літаральна геймплей на кончыках пальцаў. Сапраўды гэта падобна да Джона Уіка, іранічна для гульні ад беларусаў. Насамрэч баёка бярэ натхненне з Бэтмена, трылогіі Архем, і ў 2D гэта працуе гэтак жа эфектна. Падводзячы вынікі, я захоплены ўзроўнем прапрацоўкі як геймплейных механік, так і дызайну. Той кавалачак лора, які ў нас ёсць, сапраўды інтрыгуе. Гэта вельмі добры старт для гісторыі пра тыповыя для жанру ідэі трансгуманізму і непазбежнага сістэмнага крызісу, дзе тэхналогіі становяцца не інструментам выратавання, а новай формай лічбавага і біялагічнага рабства. Урэшце, Replaced меціць у тую ж лігу, што і лепшыя прадстаўнікі кіберпанку, нагадваючы нам, што за кожным зяючым пратэзам і неонавай шыльдай хаваецца чалавек, які спрабуе знайсці сэнс у свеце, дзе ўсё, нават яго ўласная асоба, мае свой інвентарны нумар і кошт. І калі Setcat Studios атрымаецца вытрымаць гэты баланс паміж драйвовым экшанам і філасофскай меланхоліяй,
Мы атрымаем адзін з самых глыбокіх і стыльных гульнявых маніфестаў апошняга дзесяцігоддзя, і хочацца шчыра пажадаць распрацоўшчыкам поспеха ў дасягненні гэтага. Ну а на гэтым у мяне ўсё. Дзякуй, што паглядзелі гэты ролик да канца. Спадзяюся, вас гэтая гульня зацікавіла гэтак жа, як і мяне. З радасцю разбяру яе падрабязней ужо цалкам пасля рэлізу. Да сустрэчы зусім хутка.